Усім прывітанне, на сувязі з Джексон Геймер, і гэта украсці за 60 секунд у BeamNG Drive. Давай растлумачу табе правила. Першае — даехаць ад кропкі А до кропкі Б. Другое — ехаць агрэсіўна. Трэцяе — прыехаць без копам на хвасце. Гэтая замова вельмі важная, да таго ж нам заплацяць за яго патройны кошт. Праўда, падарункамі. Увогуле, нам патэлефанавалі памагатыя Санты і паведамілі ім вядомая інфармацыя, што Грынч шо за халера? І паведамілі ім вядомая інфармацыя, што Грынч плануе замах на ўсіх дзядоў Марозаў. Ён плануе падарваць падстаўную ёлку на міжнародным з'ездзе дзядоў Марозаў. Наша задача — павесці аўтамабіль з ёлкай у лёс і падарваць. Сур'ёзныя пашкоджанні катэгарычна забараняюцца, інакш бомба выбухне. Шо ж, Тень, адмыкай замок і пагналі. У гэтым роліку я зноў паспрабую размаўляць на беларускай мове, па-беларуску. Таму выпраўляй мае памылкі ў каментарах. Гэта вельмі варта для майго канала і мяне. Сёння я адзін. Шо ж, пагналі. Нас тут здесь зима, скользко. Чую, что неправильно казаў, таму выпраўляйце мае памылкі у каментарах, як я казаў раней. Чую сирену. О, цяпер за нами. О, бачыш? Я думаю, мы... Бомба выбухнула. Шо ж, окей. У нас есть много попыток. Чую гэта слово таксама неверно. Ну, я вучу. Трошки вучу. Гэта доўгі працэс. Таму што много відео выходзіць у мяне на канале. Таму гэта трошки сложно вучыць та рабіць ролики, потому что я раблю субтитры у сваіх роликах або субтитры. Ты шо, поп? Які дурны. Гэта будзе вельмі
Тихо. Добре. Едь. Коли ласка. Ти бачиш, знов з першого разу. Мои помилки. Не з першого разу. Або так було легко. Ніяк не так гучить. Ще раз. Я так само думаю. Паспрабуем ще раз. Тому що було вельми хутка. Гэта мне не падобаецца. О! Фак. Выбухнула бомба зноў. Яны не уключаюць сирены. Зноў ты... Яка шкура? Ну куди ти? Включи сирену. Дебіл. Що я роблю? Усё добра. Пакуль усё добра. Не ўсё добра. От чаму яны не ўключаюць сирены? Адразу. Я не ведаю, що казаць, тому що я зразумеў, що я плохо ведаю беларускую. Ай, зачепіўся. Добра, мы паспрабуем яшчэ раз. Пакуль не получится. Глушить як якась холера, а не белорусская мова. А не, але. Боже. Какой ж я тупой. Пробачьте, коли ласка. Я ожидаю, чтоб мой канал перейшоў на беларускую мову, але трэба вучыць. Трэба больш часу на вывучэнне мовы. Таму если ты глядзіш гэта відэо, я табе хачу напомніць, як
якось не глушить. Падтрымлівай беларускамоўны контент. Гэта вельмі варта для ўсяго беларускага ютуба. Можа быць, не мой канал, але падтрымлівай. Ха. Дурны які. Які дурны. Чаму я не уключаю полный привод? Тому что ловить вельми тяжко. Полный привод. Пробачьте. Фу, гэта цяжка. Боже, як же мне соромно. За мою беларускую мову. Як я размаўляю. Я об гэтым. Потому что я не размаўляю, я якой мост скользкий. Я не размаўляю, я размаўляю тегами якімись, а не полной белорусской мовой. Шо ж, тым часам мы вельмі близко до нашей кропки. Главное, каб не подорваться ранейше. А шо за FPS? Ты гэта бачыў? Шо за FPS? Шо ж, мы приехали. Дякую табе за перегляд. Я надеюсь, ты уже поставил подобайку, подписался на канал, если не подписан. И дякую еще раз за перегляд. Усім удачи. Усім пакуль.